Добрый день, шановные сябры. Не так давно я побывала у ближайшей бібліятэцы нумар 17 і столькі там прыгожых кніжак убачыла беларускіх, набрала поўную сумку. А вам сёння вашай увазе хачу прапанаваць прыгожую кніжку аўтара Клаўдіі Каліны. Называецца яна «Каляровыя месяцы». Цудоўныя такія малюнкі яркія стварыў да гэтай кнігі знакаміты мастак Міхаіл Дайлідаў. Кніжка прызначана для дзяцей малодшага школьнага ўзросту, і сярэдняму можна чытаць, а ўкладальніцай кніжкі выступае беларуская пісьменніца, паэтка Аксана Спрынчан. Пра што гэта кніжка? Калі каляровыя месяцы, то мы павінны разумець, што кніжка будзе прысвечана месяцам. Паколькі студзень у нас ужо закончыўся, ось які прыгожы быў аздоблены малюнкамі гэты месяц у кніжцы, то зараз мы пяройдзем з вами да месяца лютага. Прыгожае такое павестваванне, аповед